Добрый день, поважанне господарство. Вас вітає Севастьянов Алексей, вучень 10 класса Сенской средней школы имя Янки Купалы. Дозвольте представить вашей увазе верш Владимира Дубовки «Жыццё нас вабіць». Не трэба мне спяваць на Беларусі. Жыццё нас вабіць, кліча нас жыццё. І сярод зіму песнямі малюся, як понад возерам лясным трысцё. Не зараслі трыпутнікам дарогі да родных, любых сэрцу берагоў. Мінаюць дні, а з імі і трывогі з павольным рокатам пакоцяцца далом. Далёкая, а ты у даляглядзе з'яўляешся, як непазбыўны сон. Спакой жаданы, ціхае суладдзе дае на сэрца і на думкі ён. І ў гэты час узрочысты, узняты, якіх даўно не адчуваў, не меў. Пад ціхі гоман пушчавае шаты, у сэрцы шчыры выспеліўся спеў. Краіна працы, вечнага змагання, надзеі нашы здзейсняцца ўсе. Мы дачакаем светлае світанне. Яно лагоду і спакой нясе. Дзякуй за ўвагу.